Дорогі брати і сестри, я сердечно вітаю всіх вас у третю неділю Адвента. Маючи на увазі те, що цей Адвент самий короткий, який тільки може бути, треба сказати, що сьогодні ми вже пересекли екватор, навіть трошки зайшли за нього. І тому перед нами остання неділя Адвента, бо четвертий тиждень – це тиждень, який обмежовується тільки одним днем, 24 снежня. І тому ми повинні більш інтенсивно поглядати на наше духовне життя, на програму, яку Костел хоче, щоб ми виконали у Адвенті, менавіта об нашому навертанні. Це головна програма, це головна мета Адвента. І, як каже протагоніст Адвента, святий Ян Хреститель, гэтым самым мы рыхтавалі дарогу прыходзячаму Пану. У каталіцкай традыцыі трэцяя нядзеля Адвента называецца нядзеляй Адвенте, што азначае з лацінскай мовы «радуйцеся». Радуйцеся, бо Пан ёсць блізка. Гэта слова, якія сказаў святы апостол Павел, які заклікае нас на пачатку сённяшняй святой імшы трэцяй нядзелі Адвенту, радавацца, бо Пан блізка. Напэўна, ўсе мы радуемся, калі да нас прыходзіць госць, і калі гэты госць вельмі чаканы, вельмі дарагі нам госць, блізкі нам госць. І асабліва, калі ўжо набліжаецца, наша радасць вельмі вялікая. Таму мы павінны радавацца, бо ўжо праз тыдзень вечарам будзем спяваць радасны гімн «Глорія in excelsis Deo», хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі. Той самы гімн, які анёльскія хоры спявалі пры нараджэнні збаўцы Езуса Христа ў Бэтлееме. Радасць – гэта прыкмета кожнага чалавека. Паглядзім на маленькае дзіця, радуецца. Яно усміхаецца да кожнага чалавека, да сваіх бацькоў, не толькі да бацькоў. Яно проста жыве гэтай радасцю. І хацелася бы, каб радасць гэта суправаджала нас праз усё нашае жыццё. Мы радуемся, калі ідзём у школу, мы радуемся, калі атрымліваем добрыя адзнакі ў школе, калі добра вучымся ў універсітэце, радуемся, калі заканчваем універсітэт, калі атрымліваем добрую працу, добры заробак, добрыя закупы, ну і шмат чаго іншага. Гэта ўсё вельмі важна, але гэта не галоўнае. Галоўнае павінна быць духоўная радасць. І менавіта да гэтай духоўнай радасці нас вядзе і нас заклікае Адвент, бо вельмі часта для нас радасцю з'яўляюцца матэрыяльныя рэчы, імкненне да багацця, да задавальненняў і гэтак далей. У той сам час у цэнтры Адвента стаіць навяртанне, якое вядзе да сапраўднай радасці. Паглядзім на чалавека, які адыходзіць ад канфесіяналу пасля добрай споведзі. Яго лицо, яго твар прамянюе, бо ён стаў жыць новым жыццём, яго душа поўная ласкі, яго душа стала нанова святынёй Святога Духа. Таму трэба памятаць аб тым, што наша радасць не павінна быць толькі ў імкненні да матэрыяльных рэчаў. Ёсць такі прыгожы аповед, калі бедны рыбак злавіў некалькі рыбак, з'еў гэтыя рыбкі і сабе ляжыць на беразе мора і адпачывае. І тут ідзе мільянер сваёй сабакай, такі самадавольны з сябе, убачыў гэтага чалавека, кажа: «А чаму ты так ляжыш? А што я маю рабіць?» «Не, ну ідзі лапай рыбы. А што мне з гэтага будзе? Ну, злапаеш больш рыбаў, і што? Ну і прадасі, купіш большую сетку, больш рыбаў зловіш. А што далей? Ну, купіш сабе човен, лодку большую, больш рыбаў зловіш. А што далей? Яшчэ большую лодку купіш. А што далей? Купіш карабель, у цябе будуць людзі працаваць, і ты будзеш багаты, ты будзеш толькі адпачываць». А гэты чалавек кажа: «А што я цяпер раблю? Я цяпер ляжу і адпачываю, нічога больш не трэба». У гэтым аповедзі проста прадстаўлена імкненне сучаснага чалавека кожным коштам быць багацейшым, нават па касцях іншых людзей. Той сам час, як ужо я ўспамінаў, Христос і Касцёл заклікае нас да духоўнай радасці. Нездарма Езус Христос у сваім славутым казанні на гары сказаў аб тым, што шчаслівыя, благаслаўлёныя, бедныя духам. Ніхто не хоча быць бедным.
І Касцёл таксама не хоча, каб людзі былі беднымі. Але Касцёл таксама не хоча, каб гэтае багацце станавілася Богам, каб чалавек толькі на ім канцэнтраваўся, каб імкнуўся усімі сіламі быць як мага больш багацейшым. У той сам час багацце, калі яно выкарыстоўваецца ў духоўных мэтах, яно можа таксама весці да духоўнага дасканалення, калі будзем яго выкарыстоўваць у такіх мэтах. Таму вельмі важна аб гэтым памятаць у гэты апошні тыдзень адвенту, які сёння распачынаецца. Сённяшняе Евангелие зноў нам прадстаўляе святого Яна Хрысціцеля, таксама як і Евангелие другой нядзелі адвента. І святы Ян Хрысціцель кажа, што ён з'яўляецца сведкам святла, святла, якое свеціць, святла, якое прыходзіць. Гэтым святлом з'яўляецца Езус Христос, бо была цёмная грахоўная ноч, а Езус уносіць гэтае святло. Калі неба чыстае, то уначы мы кажам, што месяц свеціць. На самой справе месяц не свеціць. Месяц не з'яўляецца крыніцай святла. Крыніцай святла з'яўляецца сонца. Але месяц гэта толькі як гіганцкая люстэрка, ад якога адбіваюцца сонечныя прамяні і ідуць у напрамку зямлі, і мы кажам, што месяц свеціць. Тое ж самае з Янам Хрысціцелем. Ён не быў крыніцай святла. Крыніцай святла з'яўляецца Езус Христос. Ён толькі нёс гэтае святло. І гэта прыклад таго, кім мы павінны быць. Мы таксама павінны, як хрысціяне, несці гэтае святло ў гэты свет. Папулярнасць святого Яна Хрысціцеля была вельмі вялікай. За ім ішло шмат людзей. Ён удзяляў хросту пакаяння ў пустыні, у рацэ Ярдан. І гэтая папулярнасць была настолькі вялікая, што людзі нават не ведалі, трохі так думалі, а можа гэта Месія? Можа ён прыйшоў, можа ўжо сапраўды мы бачым гэтага Месію. І паслалі да яго, як нам распавядае сённяшняе Евангелие, сваіх пасланцаў, святароў, левітаў. Ну, спытайцеся яго, кім ён ёсць? Стоян адказаў, а ён кажа, не, я не Месія, не прарок. Я голас клічучага ў пустыні. Я сведчу аб святле. За мной ідзе мацнейшы ад мяне. Ідзе той, якога вы не ведаеце. Ідзе той, якому я не маю права развязаць раменчык на яго сандалях. Я хрышчу вас вадою, а ён будзе хрысціць вас Духам Святым. Гэта слова святого Яна Хрысціцеля, што сярод вас стаіць той, якога вы не ведаеце, яны вельмі актуальныя ў наш час. У нашым ужо 21 стагоддзі. Уже 2000 гадоў Евангелие абвяшчаецца ў свеце. Ідзе евангелізацыя. А колькі людзей з'яўляюцца хрысціянамі? У свеце жыве 8 мільярдаў людзей, а толькі 2 мільярды гэта хрысціяне. Католікі, праваслаўныя, пратэстанты. А дзе іншыя 6 мільярдаў? Гэтае поле новай евангелізацыі застаецца заўсёды актуальным, яно вялікае, і мы павінны таксама аб гэтым памятаць, якім чынам мы можам занесці Евангелие ў гэты свет, занесці Евангелие праз нашае хрысціянскае сведчанне. На жаль, гэтага сведчання няма. На жаль, сучасны чалавек жыве вельмі часта так, як быццам Бога не было, як быццам яго няма. Ён нават часамі сам сябе ставіць на месца Бога і кажа, што я магу вырашыць усе праблемы сам. Тэхналогіі, навука, медыцына і гэтак далей. Гэтага дастаткова для мяне, каб вырашыць гэтыя тэхналогіі. Але пандэмія каранавірусу, якую мы перажылі, якая, на жаль, яшчэ існуе цяпер, паказала, што гэты мікраскапічны вірус паставіў на калені сучасны свет. І мы не можам сябе паставіць на месца Бога. І Богам ніколі не будзем. Больш таго, сучасны чалавек вельмі часта можа нават абвінавачвае Бога ў тым, што чалавек зграшыў. Ён кажа, я ж хрысціянін, Пане Божа, паглядзі на мяне, я ж твой. Чаму ж ты дапускаеш мяне да граху? Чаму ж ты не ўстрымаў мяне? Бог нас стварыў, Бог нас збавіў, але Бог не сказаў, што Ён нас
устрымае ад зла. Ён будзе дапамагаць нам, ён дае нам усе сілы, ласкі дае, духоўныя сілы дае. Мы можам прымаць удзел у сакраментах, мы можам чытаць Святое Пісанне, мы можам пазнаваць Бога, каб быць моцнымі духоўна, каб супрацьстаяць гэтым пакусам. І таму нельга абвінавачваць Бога ў тым, што мы грашым. Тое, што Адам і Ева зграшылі, не Бог вінаваты, але вінаваты толькі Адам і Ева, ніхто іншы. Таксама, калі мы грашым, мы таксама вінаватыя ў гэтым. Таму гэта таксама адна з праблемаў сучаснага свету. Нехта сказаў, што існуе 3 ўзроўні святкавання калядаў. Гэта камерцыйнае святкаванне, гэта такое звычайнае і духоўнае. На жаль, камерцыйнае святкаванне знаходзіцца на першым месцы. Ужо ў лістападзе, пасля урачыстасці ўсіх святых, у магазинах, у супермаркетах мы видим шмат рэкламы Божага нараджэння, ну і таксама Новага году і гэтак далей. Там можна купіць розныя падарункі для дзяцей асабліва. Там можна купіць падарункі, звязаныя з тэматыкай Божага нараджэння. Больш таго, ў некаторых супермаркетах за мяжой, я гэта сам бачыў, можна купіць аплаткі. Ну, да чаго ж мы дажылі? Мы распачынаем святкаваць Божае нараджэнне ў супермаркеце, а не ў касцёле. Мы ідзём з гэтымі дарамі, матэрыяльнымі дарамі, за падарункамі, нават за аплаткамі. Усё можна знайсці ў супермаркеце, аднак не можам знайсці там Божай ласкі. Там не можам знайсці Божых дароў. І ў гэтым уся праблема. І тут таксама трэба паглядзець на нас, на якім узроўні з'яўляецца святкавання калядаў, святкавання Божага нараджэння, да якога мы рыхтуемся. Засталося зусім мала часу. І трэба расставіць прыярытэты. Паставіць на першае месца духоўнае, потым іншыя, не патрэбныя, але на першае месца павінна быць духоўнае. Гэта заданне, якое стаіць сёння перад намі, заданне, якое ставіць перад намі касцёл, і мы павінны на яго адказаць, каб мы маглі святкаваць Божае нараджэнне з духам касцёла, з духам, які хоча Езус Христос, каб гэтае Божае нараджэнне змяніла нас, каб мы, імкнучыся да гэтых справаў матэрыяльных, памяталі, што на першым месцы не яны, але на першым месцы справы духоўныя. Напэўна, многія з нас чулі такое прозвішча Білл Гейтс. Гэта адзін з суаснавальнікаў карпорацыі Microsoft, адзін з самых багатых людзей свету. Сёння вядома, што інтэрнэт-тэхналогіі ўваходзяць таксама і ў жыццё касцёла. Не так даўно у Мінску была праведзена адмысловая канферэнцыя на гэту тэму. Дык вось гэты Білл Гейтс сказаў наступныя словы, такую думку падаў. Кожны чалавек павінен імкнуцца да багацця. Кожны чалавек павінен імкнуцца таксама і да славы, каб зразумець, што ні багацце, ні слава не чыняць яго шчаслівым. Якія мудрыя словы. Што гэта ўсё не ўчыніць нас багатымі. Не ўчыніць багатымі духоўна, маю на ўвазе. Людзі майго пакалення, напэўна, памятаюць, што напрыканцы 70-х, пачатку 80-х гадоў мінулага стагоддзя вельмі папулярным быў тэлесерыял «Багатыя таксама плачуць». Мексіканскі тэлесерыял «Багатыя таксама плачуць». Плачуць. І калі паглядзім такую добрую статыстыку, такіх дэпрэсій найбольш можа ў багатых людзей, самабойстваў таксама ў багатых людзей. Ёсць іх дзеці, гэта іх называюць залатая моладзь, але гэта залатая моладзь вельмі часта не з'яўляецца залатой духоўна, бо ўжывае наркотыкі, алкаголь і іншы жыве амаральным жыццём і гэтак далей. Трэба імкнуцца да добрага жыцця. Касцёл хоча, каб чалавек добра жыў, каб чалавек не быў бедным, але найперш ён павінен быць багатым духоўна. Няхай тады сённяшні заклік святого Яна Хрысціцеля, яго словы, што сярод вас стаіць той, якога вы не ведаеце, дапаможа нам учыніць усё, каб мы яго ведалі, каб мы ў ім пакладалі нашу надзею і каб гэтая надзея прывяла нас да радаснага, шчаслівага святкавання Божага нараджэння. Амен.